Прывітанне, шаноўнае спадарства. За вокнамі вясна, выдатнае надвор'е, але праз пандэмію лепш заставацца дома і нікуды не выходзіць. Тады што рабіць? Можна чытаць кнігі, гуляць у гульні, займацца сваім целам, вывучаць нешта новае. Але калі вам хочацца нешта паглядзець, тады адмыслова для вас разам з тэлеграм-каналам Кінасуб'ектыўшчына мы падрыхтавалі топ-10 фільмаў, агучаных па-беларуску і даступных для бясплатнага прагляду. Усе спасылкі ў замацаваным каментарыі пад відэа. Топ я рабіў на свой уласны густ, таму калі вы не згодны, дзе ведаеце фільм лепей, абавязкова напішыце пра гэта ў каментарыі. Таксама пакіньце вядомыя вам крыніцы з беларускай агучкай. 10 месца. Кніга Ілая. Жалезны погляд Дензеля Вашынгтона. Стары, добры абрэз і выпаленая Каліфорнія. Ідэальнае спалучэнне. Адзін з лепшых фільмаў у стылі постапакаліпсіс і адзін з лепшых баевікоў нулявых. Рыхтуйцеся да дзерзкіх дыялогаў, пустынных краявідаў і да пастаяннай барацьбы за выжыванне чалавецтва. Тут не засумуеш. Пераклад агучка Кінаконг. 9 месца. Вечнае зянне чыстага розуму. Вечнае зянне шчырага кахання. Джим Керрі ўжо даўно паказаў, ён нешта значна болей, чым добры комік. А ў гэтым фільме актор быў цудоўны яшчэ ў маладосці. Невераемна мілая і добрая роль. Дадайце да гэтага чаруючую Кейт Уінслет і атрымаецца сапраўдны глінтвейн эмоцый. Гісторыю фільма паведамляецца настолькі утульна і пяшчотна, што вы абавязкова пакінеце гэты фільм для перапрагляду раз у некалькі год. Толькі будзьце гатовыя, гэта зусім нетыповая рамантычная камедыя. Пераклад і агучка Футубела Крю. 8 месца. Запавет. Майстар камедыі Эмір Кустурыца пацешыць вас сваёй гісторыяй пра хлапчука з вёсцы, які ўпершыню трапіў у горад, каб выканаць запавет свайго дзеда. Мілая рамантычная гісторыя на фоне сутыкнення і разборак з мясцовай мафіяй разам са смешнымі, часам карыкатурнымі персанажамі пры дапамозе музыкі стрыбора Кустурыцы і невераемнага таленту Эміра Кустурыцы ператвараецца у чароўны коктейль, ад якога усмешка не будзе знікаць да канца фільма. Пераклад і прафесійная агучка Белсат ТБ. 7 месца. 5 сантиметраў у секунду. Работа, пасля якой рэжысёр Макото Сінкай атрымаў мінушку «Навошта табе мае слёзы». 3 навелы, якія распавядаюць нам пра адносіны двух сяброў дзяцінства, бацькі якіх часта пераязджаюць з месца на месца. У выніку чаго галоўныя персанажы становяцца ўсё далей адзін ад аднаго. Гэта кранальная гісторыя пра пошук кахання, дзе глыбіню ўсіх пачуццяў дапамагае раскрыць невераемна прыгожыя краявіды Японіі, прыемная музыка, якая стварае атмасферу ўсяго фільма. Пераклад і агучка ад праекта anibel.net. 6 месца. Поўнач у Парыжы. Прыгожы, добры і чаруючы фільм ад Вуді Аллена дапаможа вам апынуцца ў Парыжы 20-х гадоў мінулага стагоддзя разам з галівудскім сцэнарыстам Гілам, які выпадкова трапляе ў мінулае. Там вы сустрэнеце Эрнеста Хемінгуэя, Пабло Пікассо, Гертруду Стайн, Сальвадора Далі і шмат іншых выдатных дзеячаў мінулага. Чаруючыя віды самага рамантычнага горада ў свеце дапамогуць вам атрымаць візуальную асалоду. А асалоду ад беларускай мовы вам дапаможа атрымаць каманда Гаварун Бай. 5 месца. Шараговец Джейн. Моцны фільм пра моцную жанчыну з жалезнай воляй, якая ў выніку палітычных гульняў трапіла на элітны курс рыхтавання байцоў выведкі і відавочна сутыкнулася з перадузятым стаўленнем да сябе, з боку як войска, гэтак і вашынгтонскай адміністрацыі. Поўнае натхнення і эмоцыі арыгінальная карціна, якой не трэба апраўдвацца за сваё існаванне, разам з невераемнай ігрой Дэмі Мур і Віга Мортенсена прымушае спачуваць галоўным персанажам і не адрываць вачэй ад экрана. Пераклад і агучка Белсат ТБ. 4 месца. Даласкі клуб пакупнікоў. Сцэнар кінакарціны праляжаў у чорным спісе Галівуду больш за 20 год перад тым, як яго заўважылі і знялі за чыстыя капейкі. У аснову лягла сапраўдная гісторыя хворага снідам электрыка з Тэхасу, які рашыўся на прыём несанкцыяніраваных лекаў за 30 дзён да смерці і пабудаваў на гэтым свой бізнес. Фільм цалкам апіраецца на намаганне акторскага складу, і недарэмна.
Мэццю МакКонахі і Джаред Лета выдалі адзін з наймацнейшых дуэтаў дзесяцігоддзя і адхапілі па Оскару кожны, адназначна варта прагляду. Трэцяе месца. Тваё імя. Зноў Макото Сінкай, зноў прыгожыя нябёсы, зноў цягнікі, але гэтым разам моцны сюжэт, у выніку чаго фільм стаў самым касавым анімэ ў гісторыі. Карціна распавядае нам, як хлопец з Токіа і дзяўчына з вёсцы перыядычна мяняюцца целамі і пражываюць чужыя жыцці. Фільм умела сумяшчае віды сучаснага мегаполіса разам з даўнімі японскімі традыцыямі. І не глядзіце, што персанажы намаляваныя, бо пачуцці яны выклікаюць сапраўдныя. Пераклад і агучка каманда anibel.net. Другое месца. Выкупленне з Шаўшэнку. На дадзены момант гэта лепшы фільм па версіі сайту Кінапоіск і IMDb. І гэта ўсё, што трэба ведаць. Ці не ўсё? Убачыць турэмнае жыццё бухгалтара Энді Дюфрейна варта кожнаму, у незалежнасці ад полу і ўзросту. Гэта гісторыя, пранізаная сумленнай дабрынёй і ўяўляе сабой менавіта тое, што шмат людзей клічуць старое, добрае амерыканскае кіно. Пераклад і агучка Белсад ТБ. І першае месца. Крымінальнае чытво. Культавая, аўтарская, Тарантіна. Дадзеная карціна ўваскрасіла кар'еру Джона Траволты. Брус Уілліс граў у фільме бясплатна, а прозвішча рэжысёра стала хадзячай назвай. З першага погляду нязвязны, перагружаны дыялогамі кінаметр быў так цёпла ўспрыняты гледачамі ва ўсім свеце, што перыядычна дагэтуль выходзіць у кінатэатрах. Крымінальнае чытво працытаваў больш за 150 фільмаў розных эпох, жанраў і культур, але застаўся сабой і стаў адначасова аўтарскім творам новай хвалі і хронікай любімых фільмаў рэжысёра. Ролі агучваюць Лявон Вольскі, Ганна Вольская, Юрый Жыгамонт, Піт Паўлаў, Александр Памідораў ды іншыя. Фільм прадубляваны на беларускую мову творчай ініцыятывай беларускі Гольфстрым ажно ў 2007 годзе. На жаль, фільм недаступны для онлайн-прагляду, але вы можаце спампаваць яго бясплатна па спасылцы ў замацаваным каментарыі. Вось і скончыўся дадзены топ. Нагадаю, што калі вы з чымсьці не згодныя, вы можаце напісаць пра гэта ў каментарыі. Шмат з нас лічаць, што беларускага кантэнту зусім мала, і паглядзець нейкі фільм, тым больш за агучка, амаль немагчыма, але гэта не так. Дзякуючы аднаму толькі сайту «Мова на нова» я знайшоў больш за 200 агучаных па-беларуску фільмаў. Некаторыя з праведзеных тут праектаў ужо не існуюць, але ёсць і тыя, хто не пакідае сваёй справы. Калі вам, як і мне, хочацца, каб кантэнту на беларускай мове было больш, абавязкова падтрымлівайце яго. Гэта не значыць, што трэба ісці і даваць каму-небудзь грошы. Вашы лайкі і добрыя каментарыі натхняюць людзей працаваць далей. Глядзіце самі і распавядайце сярод сваіх сяброў і знаёмых. І як заўжды, яшчэ пачуемся.